эфіры навіны Віцебскай вобласці, ў студыі Ганна Русцікава. Вітаю вас. Чарговы прыём грамадзян па асабістых пытаннях старшыня Віцебскага аблвыканкама Мікалай Шарснёў правёў у Обалі Шумілінскага района. Такія сустрэчы ў раёнах, як і прамыя тэлефонныя лініі для кіраўніцтва вобласці звычайная практыка. Магчымасць не толькі дапамагчы людзям вырашыць праблемы, але і даць аб'ектыўную адзнаку рабоце мясцовых уладаў. З чым прыйшлі да губернатара ў Обалі, ведае наш карэспандэнт Вольга Шмаргун. У гарадскім пасёлку Обаль 2500 жыхароў, нямала сем'яў з маленькімі дзецьмі, працуюць дзіцячы садок і школа. А вось з гандлёвым абслугоўваннем ёсць праблемы. За прамысловымі таварамі мясцовым жыхарам даводзіцца ездзіць у райцэнтр, а гэта без малога 20 километров. Позакрывали все полностью магазины. Внутри, на втором этаже очень большое здание. Там были промтовары, там были обои, клей, все, что для дома, все, что мы могли купить, мебель. Сейчас этого ничего нет. Мы ездим в города за этим. За гвоздями, за теми, за всем. За цементом даже мы едем в город. На працягу года ў пасёлку закрыліся 2 магазины прамысловых тавараў раённай спажыўкааперацыі і 2 кафе. Двухпавярховы будынак у цэнтры напалову пустуе. У аддзеле прадуктаў усяго некалькі паліц з бытавой хіміяй і гаспадарчымі таварамі. Выбор бедны. Все продавалось. И бытовая техника, и вся промышленная. А сейчас здесь нет возможности, да, разместить это? Нет. Маці двоих дзяцей Анастасія Любіч у чарговы раз выходзіць адсюль з пустымі рукамі. Зноў прыйдзецца ехаць у шоп-тур у Шуміліна. Але спачатку праблему вырашае агучыць на асабістым прыёме ў губернатара. Тут усплываюць новыя падрабязнасці. Работа магазинаў і кафе упираецца ў фінансавае пытанне. Объекты общественного питания, которые находятся в системе райком, они были закрыты именно по причине нерентабельной работы. Работало сначала кафе на 64 посадочных места, оно закрылось первым еще в апреле 2014 года. Для того, чтобы возобновить работу, то там нужно делать ремонт крыши и все остальные ремонтные работы на сумму не менее чем $500 000. Мікалай Шарснёў заклікае мясцовыя ўлады разабрацца і даць зялёнае святло для адкрыцця кафе і магазинаў індывідуальным прадпрымальнікам. Наступны візіцёр Віктор Тітоў занепакоены якасцю пітной вады ў Обалі. Адкрытым застаецца пытанне будаўніцтва станцыі абезжалезвання. У праграму «Чыстая вода» пасёлак пакуль не трапіў, а сродкаў у раённым бюджэце недастаткова. Мы строили станцию обезжалезвания по мере, так сказать, наличия железа. Здесь один год было там даже меньше норматива, 0,3. В Витебской области очень много поселков, там где количество железа 7-8 единиц, при норме 0,3. И мы потому и шли от, так сказать, больших показателей к малым. Проект станции абезжалезвання будзе гатовы ў наступным годзе, а яе будаўніцтва запланавана на 2017. До гэтага часу мясцовым жыхарам давядзецца запасацца фільтрамі для вады. І гэта не самая вялікая праблема. Начальнік цеха нумар 1 Обальскага керамічнага завода на прыём да губернатара прыйшоў ад імя сваіх падначаленых, а гэта амаль 100 чалавек, 2/3 з іх жанчыны. Пасля мадэрнізацыі вытворчасці і пераходу на выпуск новой прадукцыі яны могуць аказацца без працы. Цех састарэў і маральна, і фізічна. Ён як машына часу ў 60-е гады мінулага стагоддзя. Тут і сёння ўсё робяць уручную. За смену, за 8 часов женщины своими руками обрабатывают от 14 до 22 тонн кирпича, каждая женщина. И для того, чтобы мы работали, необходима модернизация. Кіраўнік вобласці не бачыць сэнсу ў тым, каб працягваць вытворчасць нерентабельнай прадукцыі, але і грошай на модернізацыю першага цеха няма. Не закончена модернизация основного производства. Нет гарантии, что вы реализуете всю продукцию вовремя, что продукция будет спросом пользоваться на рынке. Пожалуйста, делайте модернизацию первого цеха. За какие деньги? Кто вас прокредитует? Горадаўтваральнае прадпрыемства павінна працаваць рэнтабельна, і нават калі спатрэбіцца аптымізацыя кадраў, старшыня аблвыканкама паабяцаў, людзі без работы не застануцца. У крайнім выпадку ў сельскай гаспадарцы працоўныя рукі патрэбныя заўсёды. Вольга Шмаргун, Леонид Табула, навіны, Шумілінскі раён. Менш чым праз месяц 4 студзеня 2016 года Віцебская вобласць канчаткова развітваецца з аналагавым тэлебачаннем і пераходзіць на лічбу.
Аналагавыя вяшчанні спыняюць радыётэлевізійныя перадатчыкі ў Віцебску, Аршанскім, Ужарскім і Брасаўскім раёнах. Каб глядзець любімыя праграмы ў новым фармаце, тэлевізор павінны быць падключаны да кабельнай сеткі ці ўмець прымаць лічбавы сігнал. Для гэтага неабходна сучасная тэхніка ці тэлевізійная прыстаўка. Падрабязную інфармацыю аб пераходзе на лічбавае вяшчанне вы можаце даведацца па тэлефоне 8 0212 27 22 53. Напярэдадні навагодніх святаў абласны цэнтр абляцела чутка, што ранішнікі ў дзіцячых садках могуць проста не адбыцца. У якасці аргументаў усхваляваныя бацькі казалі, што існуе нейкая забарона, каб запрасіць на свята Дзеда Мароза. Іншымі словамі, выклікаць на ёлку прафесійнага артыста з агенцтва цяпер нельга. Наш карэспандэнт Сергей Мисурагин, бацька двух хлапчукоў, правёў уласнае расследаванне, каб развеяць усе сумненні наконт правядзення навагодніх ранішнікаў. Новы год – яскравае і вясёлае свята, якое з нецярпеннем чакаюць і дзеці, і дарослыя. Новы год прыходзіць да нас разам з прыгажуняй ёлкай, Дзедам Марозам і Снягуркай, віншаваннямі, падарункамі і карнаваламі. Першымі казачныя героі наведваюць самых маленькіх на навагодніх ранішніках у дзіцячых садках. Бацькі загадзя рыхтуюцца да святочнага прадстаўлення, шукаюць касцюмы і падарункі і, самае галоўнае, запрашаюць на свята Дзеда Мароза. Але сёлета Віцебска абляцела чутка, што цяпер рабіць гэта нельга. Все утренники в детских дошкольных учреждениях, праздники новогодние, они состоятся. Графики уже утверждены. У далейшай размове Ігор Кірутенка канчаткова праясніў сітуацыю. Хваляванні бацькоў дарэмныя. Ніхто запрашаць на навагоднія ранішнікі прадстаўнікоў прыватных арганізацый не забараняе. Толькі зараз, каб заказаць Дзеда Мароза, трэба узгадніць гэта пытанне з кіраўніцтвам сада і бацькоўскім камітэтам. Обычно в дошкольных учреждениях, как и в школах, организуются собственными силами. Если хотят пригласить кого-то со стороны, пожалуйста, вместе родительские комитеты, вместе с попечительскими советами, вместе с руководителем учреждения определяют по суммам, по датам проведения все это. Но утренники должны быть, потому что это праздник, самый главный праздник в году. А тым часам у дзіцячых садках Віцебска поўным ходам ідуць прыгатаванні да сустрэчы Новага года. Дзеці разучваюць песні і танцы, майструюць навагоднія цацкі і упрыгожваюць ёлкі. Ёлка, бусы, мишура, Дед Мороз придет, ура! Расскажу ему стишок, даст он мне конфет мешок, и Снегурочка придет, сказку ангел принесет. Праздники однозначно состоятся с участием, конечно же, самых любимых персонажей Деда Мороза и Снегурочки. Это решается совместно с родительским активом дошкольного учреждения, с попечительским советом, но однозначно я могу сказать, что это будет профессионал в высоком смысле этого слова, именно настоящий Дед Мороз. Як бачым, падстаў для хваляванняў няма. Бацькі ў праве зрабіць свой выбар, запрасіць на свята прафесіянала ці абысціся сіламі аматара. Каму што даспадобы. Галоўнае зрабіць гэта правільна, не парушаючы заканадаўства. Сергей Мисурагин, Леонид Табола, навіны Віцебска. Напярэдадні Новага года здараюцца цуды і збываюцца мары. У гэта вераць дзеці, а кожны дарослы пры жаданні можа стаць добрым чараўніком і ажыццявіць чыюсьці сціплую ці нават самую важную мару. З маленькім хлопчыкам Алёшам, які зараз жыве ў Віцебскім абласным спецыялізаваным доме дзіцяці і чакае свайго добрага чараўніка, пазнаёмілася Юлія Устінова. Знаёмцеся, гэта сімпатычны каравокі хлапчук Аляксей. Ён жыве ў доме дзіцяці з самага нараджэння. Актыўны і жвавы. Адразу не заўважыш, што ў Алёшы прыроджаная паталогія правай рукі. Аднак ён адчувае сябе роўным сярод аднагодак і вучыцца спраўляцца з цяжкасцямі, прыстасоўваецца. Адметная рыса характару гэтага маленькага чалавечка – мэтанакіраванасць і цярпенне. Як бы цяжка ни было, абавязкова справиться с усими складанными заданиями выхователей. Мальчик такой очень самостоятельный. Его популярная фраза «я сам». Может, не может сделать, получается, не получается, но Лёша всегда стремится все делать сам. И лишь только потом, когда он понимает, что сам он сделать уже не может, он тогда обращается за помощью ко взрослому. Мальчик очень позитивный, всегда веселый, в хорошем настроении. Конечно же, как и все дети, он может и покапризничать где-то, и даже побаловаться, но это больше желание его привлечь внимание к себе, чтобы с ним и поиграли, и пожалели, и приласкали. Би, вот молодец.
Алёша, як і ўсе хлопчыкі, і пабегаць любіць, і машынкамі цікавіцца. А яшчэ ён актыўны ўдзельнік ва ўсіх ранішніках, вялікі памочнік ва ўсім. Старанны, самастойны і дапытлівы Алёша 16 снежня адзначае дзень нараджэння. Хлопчыку спаўняецца 3 гады. Гэты дзень, як і дагэтуль, ён сустрэне ў доме дзіцяці і будзе чакаць сваіх новых бацькоў, якія атуляць яго любоўю і клопатам. Выхавацелі спадзяюцца, што ў добрага і жыццярадаснага Алёшы абавязкова з'явіцца сям'я, і тады шчаслівых людзей стане больш. Юлія Устінова, Дмітрый Котаў, навіны Віцебск. На гэтым наш выпуск завершаны. Прагноз надвор'я прадстаўляе кампанія «Макдональдс». Шчасце паўсюль, дзе ёсць хэппі міл. Адкрывай, весяліся, вывучай. Стань одним из героев коллекции «Моей маленькой пони» или «Трансформеров» вместе с Happy Meal. Завтра по области воблачна с прояснениями, пераважна без ападкаў, раніцай месцамі слабы туман. На асобных участках дарог галалёдзіца, вецер заходні 3-8 метров за секунду. Температура паветра ўначы 0-5, днём -2 +2. У Віцебску без істотных ападкаў, температура паветра ўначы 2-4 марозу, днём 0-2.